Прывітанне ўсім яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у эфіры Еўрарадыё. Чарговы наш эфір і новы выбітны гость, палітычны аналітык Белапан Александр Класкоўскі. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Адзінае, што я ўжо да Белапан не належу. Белапан аб'явілі, як вядома, экстрэмісцкім фармаваннем, таму проста палітычны аналітык. Ну что ж, да, вот я не удакладніў на пачатку нашай размовы ўсё ж таки, як прадставіць, і да, сітуацыя мяняецца, таму, але менш ад гэтага палітычным аналітыкам спадар Александр не стаў. І, спадар Александр, давайте, вельмі шмат тэм назапасілася, якія варта было пабмеркаваць, пачынаючы ад, скажем так, тыя, што засталіся яшчэ з мінулага тыдня да свежых, сённяшняга дня. Тым не менш, давайте, можа быць, пачнем с конца мінулага тыдня, калі апаненты рэжыма беларускага абвесцілі, агучылі свой план наконт фармата удзелу у рэферэндуме па зменах у Канстытуцыі. Якія былі вашы ўражанні, калі вы паслухалі прапанаваны агучаны план? Ведаеце, адразу скажу шчыра, што не хочацца лішні раз крытыкаваць дэмакратычныя сілы, як яны самі сябе называюць, і я разумею, што нейкі план трэба было дэклараваць. Я і сам у сваіх нейкіх артыкулах, каментарах казаў, што мусіць быць адказ, таму што ёсць план Лукашэнкі правесці рэферэндум, набыць дадатковую легітымнасць, як ён разлічвае, а што думаюць ягоныя апаненты. Вось яны выклалі свой план, таму што трэба было нешта выкласці, маўчаць зусім было не зразумела. І ведаеце, не хочацца кідаць камень у іх гарод, таму што ім, скажем шчыра, давялося выбіраць паміж кепскімі варыянтамі. Захвастка у тым, што цяпер не тая зусім сітуацыя, якая была летась у жніўні. Цяпер, скажем наўпрост, перыяд дэмабілізацыі грамадства, перыяд, калі вісіць вось гэты страх над усімі, калі рэпрэсіі катком асфальтавым праехаліся па краіне, гэты каток працягвае ездзіць, датрушвае тое, што яшчэ варушыцца. І ў такой сітуацыі прыдумаць нейкі цудадзейны план, які перакуліць рэжым, проста кладучы руку на сэрца, немагчыма. Таму апазіцыйныя лідары, апазіцыйныя штабы дзейнічаюць у тых межах, у тых рамках, у якіх яны могуць дзейнічаць. І я бачу, што яны і фармулёўкі такія, каментуючы гэтую сваю ініцыятыву, выбіраюць асцярожна, кшталту мы паспрабуем трошкі напружыць рэжым, стварыць яму там нейкі дыскамфорт і гэтак далей, але пра нейкую рэвалюцыю гаворкі не ідзе. Я думаю, што далей мы можам і болей падрабязна пагаварыць пра гэты план, але калі коратка, глядзіце, выбіралі з двух даволі слабых варыянтаў. Або байкот, але байкот у беларускіх умовах ніколі не пракочваў, таму я не буду доўга спыняцца. Я думаю, няма сэнсу гэты эксперымент яшчэ раз праводзіць, хаця дэ-факта многія не пойдуць на участкі, і таму можа атрымацца стыхійны байкот. Або сапсаваць бюлетэні. Але псаванне бюлетэняў мае сэнс, калі у камісіях сядзяць крыштальна сумленныя людзі, паказваюць кожны бюлетень, вядуць падлік так, каб незалежныя назіральнікі бачылі. Зразумела, што у цяперашніх беларускіх умовах, і раней з гэтым было кепска, а цяпер гэта тое, што я кажу, гэта фантастыка, або трызненне, грубей кажучы. Не будзе нічога гэта, і таму вывесці патрэбны вынік, гэта справа тэхнікі. А паколькі яўка будзе паводле задумы вось гэтых праціўнікаў Лукашэнкі, людзі павінны масава прыйсці, прычым у пэўныя гадзіны пажадана, каб паказаць, колькі нас, маўляў, шмат, то гэта яўка будзе на карысць рэжыму. Вось па выніку будзе сказана, прапагандысты пратрубяць, што, глядзіце, народ масава падтрымаў новую канстытуцыю Лукашэнкі. Што тычыцца нейкіх там момантаў кшталту гармонікам скласці бюлетень, гэта ў жніўні 2020 года так рабілі.
приходили с белыми браслетами, приходили и так далее. Теперь хоть гармоником, хоть баяном ты складешь, не поспеешь выйти из этой кабины, как повяжут с великой долей имоверности. Я не упевнены, что нават будут некие фиранки, шторы на этих кабинах. Могут сказать, что, ведаете, ковид, тут как вирусы не избирались в закрытой просторе, мы тут вырашили вентиляцию. Так что не тая ситуация, и коли нехта з оппозиционных проводоров кажет, что мы поспробуем скалануть моцно режим, то, ведаете, у меня такое вражение, что генералы рыхтуются до минулой войны, потому что механично полторы жнивень 2020 года сегодня не удастся. Натурально, праз несколько месяцев может быть иншая ситуация, бывают усялякие черные лебеди, но, скажем широ, пока что такая имоверность невеликая. Ну, сапраўды, калі я вот у мяне ў гасцях у эфіры былі прадстаўнікі НАО, там, скажу, Алена Жывагло, такая асноўны такі спікер по гэтаму фармату удзелу ў рэферэндуме, там, ці нават Павел Латушка прыходзіў, і яны ўсе казалі прадэманстраваць, што нас вот большасць, што большасць супраць гэтага з гэтых зменаў лукашэнкаўскіх у Канстытуцыю. Кажу, ну як вы прадэманструеце? Нават стужкамі белымі сябе не абазначыце, бо адразу чалавек, які нацапіў гэтую стужку, гэта прэтэндэнт на як мінімум 15 сутак. Вот як прадэманстраваць? Азаронак, як вы правильно сказали, тут же покажа, глядзіце, колькі людзей прыйшло прагаласаваць за прапанаваны Александром Рыгоровичем Светачам нашым праект Канстытуцыі. Кажа, а мы-то будем ведаць, что вот мы ж прыйшлі супраць. Ну, а что з гэтага ведання? Ну так, зноў жа падкрэслю, глядзіце, тут я думаю, что у некаторых лідараў оппозиции еще ж у голове гэтыя параллели со жніўнем 2020 года. Але тады, грубо кажучи, все гэтыя айтишники, студенты и іншыя такие просунутые слои грамадства, назовем так, яны ішлі у авангарде протесту, яны яшчэ былі, грубо кажучи, не бітыя. Таму яны и со стужками выходили, и гармониками складали бюллетени, и протесты были, гэты драйв был. Пасля вось гэтага шквалу рэпрэсіў, пасля таго, як сотні палітвязняў, а дэ-факта тысячы, тому что яшчэ і не ўсе прысуды вынесены, і многія справы, гэта мы арыентуемся на лічбу праваабаронцаў, дэ-факта, я думаю, некалькі тысяч за кратамі паводле палітычных матываў. Вось пасля ўсяго гэтага ўжо, ведаеце, і потым яшчэ момант, тады у жніўні 2020 года, вось гэта я хочу падкрэсліць, альтэрнатыва была. Ну, грубо кажучи, многие шли голосовать за Тихановскую, и потом был намер неяк так ці иначе отстаивать свой выбор. А тут який выбор? Поміж старой Конституцией Лукашенковой и новой Конституцией Лукашенковой. И, до речи, з вуснаў самого Лукашенки, з вуснаў ягонай пропаганды такие гучали нават меркаванні, что ну, не проголосуют за новую. Так и старая ж Конституция не кепская. То бок у кожным выпадку улада не ў проигрышы. Хоть, конечно, будут гнуть ту линию, что трэба выводить элегантный вынік, и что новая Конституция пераможа, потому что ну, это уже особый план Лукашенки и ягонага атачэння, потым будут же стараться продать это как легитимацию, продать Заходу, что, глядите, вы же там ослабили полномочия президента, у нас новая уже нібыта структура улады и так далее, тому это яшчэ может быть и пэўна будзе падставай, каб завязаць нейкую гульню из Захада. Ну и России ж трэба таксама справаздачыцца, что мы ж тут провялі канстытуцыйную реформу. Это асобны цікавы сюжет с Путиным, вось гэтая слоўная новая такая перапалка, я б сказал, Лукашенко. Глядите, Путин зрабіў гэту заўвагу, что, маўляў, трэба весці дыялог з апозіцыяй, а Лукашенко у гэтым эмацыйным, мякка кажучы, інтэрв'ю BBC даволі такі важкі камень кінуў у гарод Путина, сказавши, что хай той спачатку з Навальным сядзе за стол перамоваў. Карацей, я вяртаючыся вось да вашай рэмаркі ці да вашага пытання, сёння няма у людзей вось таго драйву, няма альтэрнатывы, як у жніўні 2020 года. Дзеля чаго рызыкаваць, калі і так па факце атрымліваецца у выйгрышы улады. Ну вось і наш глядач пад нікам Чешырскі кот піша: байкот, паход, крэсцікі, нолікі, результат будет один. Які скажа
Ну, тут написано іншае, ну, скажем так, старшыня цэнтра выбаркама. Але у такім выпадку, вот як вы думаете, ну, можа быть, просто ваша меркаванне як аналітыка, можа быть, не варта было ўвогуле рэагаваць на гэтую падзею як канстытуцыйны рэферэндум прадстаўнікам, апанентам рэжыма, бо чутны ж ужо словы про тое, что вот вы дзейнічаеце у тым рэжыме, у тым русле, у той парадігме, якую задае рэжым. Вот вы то ідзеце, даганяеце яго, спрабуеце неяк адрэагаваць і гэтак далей, гэтак далей. А што вот варта было б, вот, на ваш погляд, рабіць? Ну, адрэагаваць трэба было, бо іначай маўчанне было незразумелае, і можа нават раней трэба было дэклараваць нейкія рэчы, бо доўгі час, напрыклад, была відавочна нереалістычная ідэя, што мы павінны неяк паралельна вылучыць і прасоўваць свой праект Канстытуцыі. Ну, але гэта таксама было смешнавата, таму што, натуральна, Лукашенко не збіраўся альтэрнатыўны праект Канстытуцыі улучаць у бюлетэні, ну, а іншымі нейкімі спосабамі. Увогуле, праблема не ў тым, каб прапанаваць нейкі свой праект. Я думаю, тыя, хто супраць рэжыму, не надта пры ўсёй павазе да той працы, якую там рабілі Анатоль Лябедзька і іншыя, але я не думаю, што ўсе сядзелі і вывучалі гэты альтэрнатыўны праект Канстытуцыі. Тыя, хто супраць рэжыма, скажем так груба, яны думаюць над магчымасцю, як можна перамагчы гэты рэжым, як перакуліць. А сёння для гэтага магчымасці вельмі абмежаваныя. Таму тут, ну, я просто, так бы мовіць, са спачуваннем і зразуменнем стаўлюся да гэтых апазіцыйных лідараў, да штабоў, таму што прыдумаць нейкую моцную цудадзейную стратэгію у сітуацыі, калі пайшла вось гэта дэмабілізацыя, пайшоў адкат, ну, не можа быць грамадства доўгі час мабілізаваным, тым болей калі, ну, грубо кажучы, супрацьлома няма прыёму. Людзі па-ранейшаму, гэта паказвае сацыялогія, вялікая частка грамадства незадаволена рэжымам, яна ўсё адно хоча перамен, хоча і рэфармавання сапраўднага палітычнай сістэмы, і новых справядлівых выбараў, і сыходу Лукашэнкі. І гэтыя людзі просто, ну, чакаюць нейкага акна магчымасцяў. Яны сціскаюць зубы, гледзячы вось на гэтыя рэпрэсіі, на гэтай разгул цемрашальства, і спадзяюцца на нейкія іншыя часы. Думаць, што яны як камікадзе пойдуць на нейкія звыш гераічныя рэчы, ну, гэта не выпадае. Могуць быць асобныя пасіянарыі, але каб сотні тысяч, мільёны былі такімі пасіянарыямі, гэта, канешне, нереальна. Таму усяму свой час, калі казаць. Наши гледачы пишуць: Тихановская прапануе, грубо кажучы, псаваць бюлетень, а ці не будуць на выхадзе з участку амонаўцы дубінкай лупіць за такія штучки. Ну, мы уже абмяркоўвалі, что лупіць могуць за ўсё, что заўгодна. Нават возьмуць, могуць падайсці до того, что, бо наш яго няма, могуць дайсці до того, что вось прапануюць лідары апозіцыі, так бы мовіць, прыйсці у пэўны час, а дадуць загад. Вот усіх, хто прыйшоў у пэўны час, узяць і адразу грузіць у аўтазакі. Так что выключаць нельга нічога. І тут нават я пагаджуся з спадаром Александром, знайсці нейкі рэцэпт, як дзейнічаць, ну, мяне адказу, напрыклад, няма. Вот, я так разумею, што ў спадара Александра таксама, тым больш, што, в прынцыпе, ён гэта і сказаў. Ну што ж, я так думаю, што прадстаўнікі штабоў і офісаў агучылі свае прапановы. У кожнага ёсць свая галава на плячах і свой узровень, там, как бы, дапусцімай рызыкі, на які ён згодны, таму кожны будзе сам вырашаць па сабе. Таму давайте да іншай тэмы. Вы закранулі ўжо гэтае пытанне прапанаванай ці закінутай Пуціным Лукашенко ідэю перамоваў з апазіцыяй. Мы ўжо тут розную рэакцыю чулі, пачынаючы ад таго, што ну з кім жа ж, ну вот не са здраднікамі ж размаўляць і перамаўляцца
вот хто з'ехаў за мяжу, гэта апрыоры здраднікі. Хто іх, праўда, здраднікамі назваў, гэта іншае пытанне. З другога боку, то можа пачалі віншаваць прапагандысты Воскресенскага, што вот Путін цябе назваў, оказывается, галоўным перамоўшчыкам, кандыдатам на перамовы з Лукашэнкам. Але вам бачыцца, увогуле яны будуць гэтыя хаця б імітацыі перамоваў? Мае істотнага значэння. Дарэчы, я думаю, што летась увосень, напэўна, таксама быў нейкі імпульс закулісны Лукашэнку, што схадзі ты і правядзі эксклюзіўны дыялог. Мы ведаем, што ён у следчы ізалятар КДБ схадзіў да Бабарыкі, там, да Ціхановска, да іншых. Вось як гэты інклюзіўны дыялог разумее Лукашенко. І цяпер вось у інтэрв'ю BBC, хаця, натуральна, Путін не меў на ўвазе, што ты сядай з Ціхановскай, таму што гэту Ціхановскую на адлегласці Кремль трымае, і той жа Путін ведае, што асноўныя апаненты Лукашэнкі або за мяжой, або ў турме, і таму сэнс ягонага месаджу быў іншы зусім, але Лукашенко ўсё адно адрэагаваў вельмі раздражнённа, і вось гэтая ягоная рэпліка, што хай спачатку Путін, я сваімі словамі стол, яна менавіта выдае раздражненне, таму што далей Лукашенко ўжо за Пуціна адказаў, што той ніколі не сядзе з Навальным за стол перамоваў, бо Навальны, маўляў, здраднік. Ну і як вядома, прэс-сакратарка Лукашэнкі таксама патлумачыла, з якой апазіцыі ён гатовы перамаўляцца. Будзе такая імітацыя ці не будзе, цяжка сказаць. Дарэчы, вось я праглядаў навіны, там ужо Алена Ідукевіч таксама недзе выступіў, падкрэсліў, што трэба з сапраўднай, з патрыятычнай апазіцыяй весці перамовы. Таму кола прыблізна тых вось людзей, якіх пасадзяць за такі стол, калі будуць такія нейкія перамовы, яно ўжо прыблізна нам бачнае і вядомае, і натуральна, што гэта будзе проста імітацыя. Але ж сутнасць не ў гэтым. Путін жа не падштурхоўвае Лукашэнку да сапраўднай нейкай дэмакратызацыі, да саступак дэмакратычным сілам і гэтак далей, таму што два рэжымы ў гэтым плане гэта абое-рабое. Яны адрозніваюцца. Расійскі рэжым, там болей складаная канструкцыя, болей гульні палітычнай, у беларускім варыянце ўсё група, ўсё пры дапамозе дручка вырашаецца пераважна, але, дарэчы, расійскі рэжым гэтым шляхам паспяхова ідзе. Просто там не было такіх забурэнняў апошнім часам. Дык вось два рэжымы роднасныя, яны аднолькава ненавідзяць гэтыя, як яны называюць, каляровыя рэвалюцыі. Натуральна, Путін не падштурхоўвае да таго, каб Лукашенко тут ствараў умовы для каляровай рэвалюцыі. Бо гэта страх, гэта фобія для самога Путіна. Не выпадковую летась трымаў гэтую рэзерву сваёй нацыянальнай там Росгвардыі на мяжы з Беларусю, каб задушыць гэты мяцеж, гэты бунт, гэту каляровую рэвалюцыю ці каб праяву гібриднай вайны захаду. У іх цэлы набор адпаведнай тэрміналогіі, які сведчыць пра іх светапогляд. Дык вось усё гэта Пуціну 100 гадоў не трэба, як і Лукашенко. А сутнасць гэта месаджу, ну, па-першае, глядзіце, я, дарэчы, гэта прадбачыў такую версію, выказваў яшчэ некалькі дзён таму, і учора міністр замежных спраў Францыі гэта пацвердзіў, што калі Макрон званіў Пуціну, то прасіў, ты ж паўздзейнічай на свайго беларускага хаўрусніка. Не толькі ў пытанні мігрантскага гэта крызісу, але і ўвогуле, ну, каб ён ужо з гэтай брутальнасцю ўнутры краіны не перагінаў. І са слоў французскага міністра, Путін Макрону гэта паабяцаў. Напэўна, Путін і Меркель гэта паабяцаў. Тут уже асобна вымалёўваецца тэма, гэта роля Расіі і ў міграцыйным крызісе, і ўвогуле ў гэтай канфрантацыі Лукашэнкі з Захадам. Таму што з аднаго боку Лукашэнку яны нібыта падтрымліваюць, вось з ім дамаўляйцеся, з іншага боку Путін гуляе ў сваю гульню і выгадвае, набірае свае балы, таму што ўсё нешта там Макрон і Меркель паабяцаў, ён ужо пасярэднік, ён ужо такі мудры старэйшы брат, які тут разрульвае гэтую сітуацыю, і ён сам набывае рэспектабельнасці ў вачах еўрапейцаў. Ужо Еўропа нібыта і заплюшчвае вочы на ранейшыя выкрутасы самога Пуціна, на тое, што ён Крым далучыў, што на Донбасе заварыў гэтую кашу. І ўжо Путін, гэта надзея Еўропы, што ён хоць гэтага утаймуе у нейкай ступені свайго некіраванага і зусім дзікага згледзішча Еўропы беларускага хаўрусніка. Таму Путін
Путин выгадывае вось і у гэтым роля России у беларускім крызісе. І разам з тым вось гэтым сваім месседжам першы адрасат быў, напэўна, гэта еўрапейцы, вось, маўляў, я выконваю тое, што абяцаў, а другі адрасат, і, можа, самы галоўны, гэта ўсё ж такі сам Лукашенко, якому Путин такім чынам нагадвае, што, ведаеш, браток, мы сочым, нам, магчыма, не падабаецца вось той варыянт проекта Конституции, які ты хочаш працягнуць праз рэферэндум, у нас з табой былі летась трошки іншыя дамоўленасці. Вось гэтая тэма дамоўленасці, она вельмі цікавая, тому што, натуральна, ні мне, ні іншым аглядальнікам ніхто не паказваў гэты так званы план Пуціна-Патрушева, про які шмат гавораць, ці быў ён на паперы, ці не, невядома, але шмат сімптомаў, што сапраўды, якія паказваюць, што летась Лукашенко, калі ён быў шакаваны гэтым маштабам пратэстаў, і Крэмль быў вельмі ўражаны, яны неяк думалі, як гэты вузел развязаць, як трохі пару выпусціць, і тады, напэўна, Лукашенко даў пэўныя абяцанні ў плане транзіту ўлады, у плане свайго такого плаўнага сыходу. Не тое, што каляровая рэвалюцыя его скінула, вуліца скінула, ну, але вось пад уплывам абставін планамерна, так бы мовіць, ідзе нейкая трансфармацыя сістэмы, і на выхадзе, па-першае, болей такая разнастайная сістэма, каб можна было тут нейкія прарасійскія партыі ствараць, каб можна было уплываць на розных гульцоў на палітычным беларускім полі. Бо цяпер, як вядома, гэта ж былі словы Лукашэнкі ў свой час сказаныя, што в Беларусі только адзін палітик. Вось, так, каб было болей гэтых гульцоў, па-першае, ну і па-другое, канешне, для Крамля зручней было б мець на чале Беларусі нейкую болей зручную, не такую таксічную фігуру. Але тут асобная праблема, як Лукашенко адсунуць, калі ён гэта не хоча. І тут, як не парадаксальна, у Пуціна не так шмат вагарод. Ну, але гэта ўжо асобная тэма. Ну, дарэчы, вось сапраўды цікава, калі дамоўленасці нейкія і былі, то потым з цягам часу Лукашенко з дапамогай вось гэтых небывалых, невіданых рэпрэсій удалося, можа быць, ну, калі там і дзесьці ўзяць пад кантроль сітуацыю, дзесьці загнаць яе ў турмы і увогуле там пад плінтус, груба кажучы, але і зараз падаваць гэта, ну так вот зараз жа ж у мяне тут ужо ўсё спакойна, ўсё наладзілася, можа там і не трэба ўжо ўсяго гэтага, пра што мы там дагаварыліся. Наколькі Пуціну гэта сапраўды гэтыя планы ці дамоўленасці, ці абяцанкі патрэбныя, і ці будзе ён настойваць на іх выкананні. Можа і сапраўды шмат жа ж кажуць пра тое, што да, ёсць пэўныя там супярэчнасці, можа не падлюбліваюць адзін аднаго, але задавальняе Лукашенко Крэмль. Чаго мяняць невядома на што? Ну, як я ўжо сказаў, канешне, у ідэале Крамлю хацелася б, каб адбыўся гэты транзіт, і каб тут, груба кажучы, быў болей паслухмяны васал, які там з чыстага аркуша можа пачаць там падпісання новых нейкіх дарожных мапаў, саюзных праграмаў, карацей, з которым ямчэй будзе вырашаць вось гэтыя пытанні так званай паглыбленай інтэграцыі, а прасцей кажучы, такога паступовага, паўзучага усмоктвання Беларусі, калі яна будзе па кавалках страчваць свой суверэнітэт, ну, можа, сцяг герб пакінуць, там, каб голас у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый быў, але дэ-факта ператвораць у сваю такую правінцыю. Вось такі план Крамля, і на тле цяперашняга крызісу, у прынцыпе, гэты план пакрысе прасоўваецца. Дык вось, Маскве хацелася б скарыстаць момант, сапраўды, каб тут трошкі мадыфікаваць палітычную сістэму, каб не было ўсё завязана на аднаго чалавека. Карацей, Масква думае пра тое, як трымаць пад каўпаком Беларусь і узмацняць тут свой уплыў ужо і пасля Лукашэнкі. Ну, але ён упарціцца, ён, відавочна, не хоча адыходзіць ад улады. Я, дарэчы, дапускаю, што вось у выніку гэтых гульняў з усебеларускім народным сходам, таму што найхутчэй, што будзе рэферэндум, не спалохаецца Лукашенко вось гэта план абсавання бюлетэняў, на мой погляд, правядзе ўжо, таму што шмат сказана ўжо, і Крамлю, відаць, паабяцаны прыблізныя тэрміны. Пройдзе гэты рэферэндум, і вось
пасля гэтага ўсё ж таки сістэма трошки зменіцца, будзе гэты ўсебеларускі сход. Дык вось я дапускаю, многія вырашылі ўжо, што Лукашенко абавязкова перасядзе ў іншае крэсла. Я думаю, што ён можа сумясціць два крэслы, як некалі там быў генеральны сакратар Брежнев, і ён жа быў старшынём прэзідыума Верховного Совета. Чаму бы не до 2025 года, до конца цяперашняй кадэнцыі, а я думаю, што ён пастараецца выбраць до конца гэту кадэнцыю, і, магчыма, гэта будзе адлюстравана ў пераходных палажэннях новай канстытуцыі, што цяперашні прэзідэнт мусіць дабыць свой гэты тэрмін. Дарэчы, вось таксама штрых цікавы, што хоць пра гэты ўсебеларускі сход, пра амбудсмена, пра нейкія яшчэ новыя рэчы у праекце ёсць нейкая, хоць і туманная гаворка, а вось пра пераходнае палажэнне не гугу, маўчок, таму што вось тут і магчыма і самыя пікантныя цікавыя рэчы. Дык вось, Лукашенко не спяшаецца сыходзіць, ён можа до 25 года взять у свае рукі дзве гэтыя галоўныя пасады ў дзяржаве і глядзець па абставінах. Але Маскву гэта, відаць, не надта задавальняе, і вось у гэтым магчыма і сутнасць цёрак, таму што глядзіце, колькі разоў і асабіста сустракаліся сёлета Лукашенко з Пуцінам, і тэлефонныя перамовы. Няўжо яны там нейкія дэталі гэтых саюзных праграм абмяркоўвалі? Это не царская справа, гэта павінны там прэм'еры і ніжэйшыя чыноўнікі абмяркоўваць. Я думаю, сэнс быў якраз у гэтых вось дыскусіях, што Лукашенко кажа, усё устаканілася, ўсё пад кантролем, Володя там ці Владимир Владимирович, як ён яго называе. Таму на што гнаць коней, на што эксперыментаваць, хай будзе як будзе па вялікім рахунку пакуль што. А Пуцін, напэўна, ўсё ж таки прытрымліваецца іншай пазіцыі, і калі вось зыходзіць з гэтай версіі, то тады становіцца болей зразумелым, чаму апошнія тыдні такія іскры ляцелі, і чаму Пуцін дастаткова выразна дыстанцыяваўся ад Лукашэнкі. Ён у сярэдзіне кастрычніка на 2 саміты ў Мінск не прыляцеў, тут ужо чакалі і хацелі з гэтага зняць піяраўскі ураджай, што вось і Пуцін, і ўся ягоная світа, бачыце, якая ізаляцыя, і з СНД ўсе прыляцелі начальнікі, а ніхто не прыляцеў. І нават гэтыя 28 праграмаў, з імі ж насіліся як курыца з яйкам, гістарычны прарыў, а потым там ледзь не па скайпе, між іншым там Пуцін у Севастополі адышоў ад святочнага стола, і ці падпісаў, ці не падпісаў, дарэчы, невядома, бо тое, што паказвалі па тэлебачанні, там нібыта на гэтай паперы яго на подпісу не было. Дык вось гэтае дыстанцыяванне Пуціна, яно паказвала, відаць, пра халоду незадавальнення Крамля. Але я вяртаюся зноў жа да вашага пытання. Разам з тым, што можа зрабіць Пуцін, калі Лукашенко упіраецца? Здаецца, такая розніца вагавых катэгорый, і газ там, і нафта ў Маскву, перакрыў кран, але не можа Пуцін перакрыць кран, бо Масква ж кажа Захаду, што вы кепска робіце, што санкцыямі душыце, гэта ўмяшанне ва ўнутраныя справы. Ніхто не зразумее, калі эканамічную вайну, эканамічную блакаду зробіць Лукашенку Масква. Што яшчэ? Десант тут пскоўскі высаджваць, таксама, мякка кажучы, ні захадні, ні расійскі электарат не зразумее, то браты навека, то раптам вайна. Што яшчэ? Палонію ў Гарбату, таксама вельмі экстрэмальны і рызыкоўны варыянт. Праз выбары прасунуць нейкую сваю крэатуру, сваю марыянетку. Дык выбараў няма, все пад кантролем. Бачыце, таму Лукашенко ў гэтай сітуацыі зусім не безабаронны. У яго ёсць чым гуляць, ён гэта адчувае. Таму ён, грубо кажучы, вось і агрызаецца і можа кінуць нейкі камень у гарод Пуціна. Вось такая парадаксальная сітуацыя, што пры ўсёй рознасці вагавых катэгорый Кремль па вялікім рахунку зрабіў велізарную памылку, гэта з гледзяшча на дэмакратычных сіл, з гледзяшча тых, хто хоча перамену Беларусі, з гледзяшча разумных людзей ў Расіі, калі ён падтрымаў вось гэту контррэвалюцыю летась у жніўні. Таму што, зрабіўшы стаўку на іншы бок, Кремль атрымаў бы прыязную да сябе дэмакратычную Беларусь. А так, стаўшы на бок таго, што хто здушыў гэты парыў да пераменаў і потым распачаў брутальныя рэпрэсіі, якіх апошнія дзесяцігоддзі Еўропа не ведала, Кремль зрабіў свой выбар рэакцыйны і выбар, які зніжае узровень станоўчых, так бы мовіць, эмоцый, станоўчае стаўлення да Расіі, гэта сацыялогія паказвае, у беларускага электарата.
Але глядзіце, вот по выніку, нягледзячы на тое, што вось кажуць эксперты, што нават з гэтага міграцыйнага крызіса Крэмль быў ён датычны да яго арганізацыі, не быў, але зараз атрымлівае свае пэўныя дывідэнты. Вось Макрон да Пуціну тэлефануе, там спрабуюць апеляваць да Пуціна, утаймуе вось свайго апрычніка. Але сітуацыя та якая? Межы ледзь не, пакуль афіцыйна не зачыненыя, але мы бачым, якія выбачаюся, чэргі на мяжы з грузавікоў. Грузы не паступаюць. 25 кіламетраў расцягнуліся чэргі і проста ў паставак у Расію еўрапейскіх тавараў, і з Расіі ў Еўропу фактычна спыніліся. Нават грузаперавозчыкі расійскія звярнуліся, здаецца, у Дзярждуму ці куды з гэтай нагоды, што, вось, маўляў, трэба вырашаць гэтае пытанне. Страты там нясуць і тавары не паступаюць. Гэта нейкі знак для Крамля, што трэба націснуць і неяк вырашаць эту сітуацыю? Безумоўна, безумоўна. І гэта адзін з чыннікаў, акрамя таго, што там Путин хоча зарисоваться выгодно в вачах Европы и нечто попросить взамен, там, ослабление санкций, и так далее. Лукашенко перагнуў кій і ўжо наступіў на нейкія мазолі самога Крамля, на эканамічныя інтарэсы. І гэта было тым жа Пуціным вось выразна падкрэслена пасля таго, як Лукашенко пачаў пагражаць Европе, што ён перакрые транзіт газу. Бо газ расійскі і сама труба расійская ямал Европы. І тут Путін хутка зарэагаваў, хоць да гэтага з такім алімпійскім спакоем глядзеў на всю гэту сітуацыю, а ўвогуле ў Крамлі, я думаю, паціраюць рукі, таму што чым глыбейшая канфронтацыя Лукашэнкі з Захадам, тым ён ямчэй яго даціскаць у пытаннях вось гэтай паглыбленай інтэграцыі, таму што, як кажуць рускія, куда он денецца з падводнай лодкі. Але вось у гэтай уже сітуацыі, калі інтарэсы Газпрама, інтарэсы прапампоўкі нафты в Европу, інтарэсы транзіту, і тут, дарэчы, ўжо і Кітай, такі вялікі гулец, з якім усе лічацца, таксама ўжо хмурыць бровы, таму што яму не падабаецца яго свая стратэгія, адзін пояс, один шлях, і у прыватнасці частка гэтых грузавых плыняў ідзе праз Беларусь у адным і іншым кірунку, і тое, што тут вось такія коркі пачалі ўтварацца праз тое, што Лукашенко ваюе з Еўропай, вядзе свой гэты джихад, вось гэта не падабаецца і Москве, і Кітаю, і самой Еўропе. Таму Лукашенко тут па ўсіх азімутах прайграў і аказаўся ў выніку заціснуты з розных бакоў. Гэта адзін з чыннікаў, які ў выніку змусіў і Лукашенку пакрысе згортваць усё ж таки вось гэтую аперацыю. Мы бачым, што пры ўсіх нейкіх рэцыдывах, пры тым, што ляцяць там камяні ў бок Еўропы, якая не выконвае нібыта свае абавязкі, ўсё ж таки пачалося рассмоктванне гэтага крызісу, і відавочна, што той самы Лукашенко і ў размове з Меркель, і ў размове з Пуціным узяў на сябе нейкія абавязкі, бо адвялі мігрантаў там, так бы мовіць, на склад памясцілі, калі трошки з іроніяй казаць, і пакрысе ўжо пачынаюць рэйсамі ў іх краіны адпраўляць. Ну што ж, на заканчэнне, можа быць, ваши чаканні, нечаканні ад канферэнцыі па Беларусі, якая распачалася сёння ў Вене. Што ад яе, можа быць, зрухі, якія будуць у тэктанічных пластах сусветнай палітыкі? Калі коротко, не будзе ніякіх зрухаў. Я не кажу, што не варта было яе праводзіць, але задума не атрымалася. Я думаю, што не выпадкова пад маркай ковіду яе перавялі ў онлайнавы рэжым, каб таксама знізіць маштаб, таму што вельмі негатыўна адрэагавалі і Мінск, і Москва. Таму задума неяк распачаць такім чынам дыялог, ці ва всякім разе намацаць нейкія пункты судакранання, яна правалілася, грубо кажучы. Таму эксперты пагавораць, там міністры замежных спраў некаторых еўрапейскіх краін пагавораць, але не тая фаза проста.
і рэжым дастаткова беларускі пакуль што ўпэўнена пачуваецца, і Москва не хоча тут падгульваць Еўропе, і самае галоўнае, унутры Беларусі пакуль што не тая сітуацыя, няма такога ўнутранага ціску на рэжым, калі б ён круціўся як вуж на патэль. Гэта можа змяніцца праз нейкі час і пэўна зменіцца, але на сёння, калі вось такая ўнутраная сітуацыя найперш у Беларусі, то ніякія канферэнцыі, якіх не прадумвай, якіх спікераў не запрашай, яны гэтага беларускае пытанне не вырашаць. Дзякуй вялікі. Вось такая аналітыка падзеяў у Беларусі і вакол яе ад палітычнага аглядальніка, аналітыка Александра Класкоўскага. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Зміцер Лукашук быў з вами у эфіры. Слухайце і глядзіце нас.